Гэй, прывітанне! У сваім тэлеграм-канале я казаў, што раскажу пра тое, як я займаўся краундфандингам. Вось. Першае. Што я хацеў прадаваць? Вось такія рюкзачкі. Вось. Дагэтуль маі пользуюцца, карыстаюцца гэтымі рюкзачкамі, заплечнікамі. Вось яны даволі добрыя атрымаліся. І я думаў, што вось я шмат іх нараблю, і яны будуць пітаць нашу family, нашу сям'ю. Вось. І для гэтага, каб сабраць сродкі на тэхніку, на нейкія ж вышывальныя машынкі, там швейныя машынкі, людзей наняць, ёсць краундфандинг. Гэта па-ангельску азначае нейкі збор. На слуху у мяне быў Kickstarter. Если мы пагутарым пра асноўныя міравыя нейкія сайты, гэта вось Kickstarter, number one, это з Амерыкі. Вось. І number two, это Indiegogo. Спасылку я оставлю на сваю кампанію. Вось. І першае, краундфандинг у Беларусі. Яго, я так разумею, зараз амаль няма. То есть раней быў Улей-Бай. Ён зачыніўся, напэўна, у 2020 годзе, калі нешта адбылася. Вось. І далей мала што ёсць. Ёсць нейкія расійскія сайты, але сэнс выкарыстоўваць расійскія, калі ты можаш выкарыстоўваць нейкі міравы. Вось, Kickstarter. Я яго не выкарыстоўваў, памятаю, што нельга было працаваць не амерыканцу з гэтай платформай. То есть там нешта патрэбна было, не ведаю, можа, банкаўскі аккаунт непасрэдна амерыканца. Таму гэта, патрэбен як мінімум нейкі чалавек у ЗША, каб працаваць з Kickstarter'ам. Але Kickstarter, я так разумею, гэта самая буйная платформа для збору нейкіх грошаў на вашу ідэю. Вы яе прэзентуеце людзям, і вас падтрымліваюць ці не падтрымліваюць. Так, дальше. Number two. Калі я запускаў сваю кампанію, гэта Indiegogo. То есть вы нешта зрабілі і хаціце пратэсціць, ці патрэбна гэта людзям. Нават нейкія, напэўна, Xiaomi, не Xiaomi, то есть буйныя брэнды, яны гэтым займаюцца, каб проста пратэсціць, ці патрэбна гэта людзям, і нейкія первыя замовы былі на нейкі прадукт. Вось. Ну і крыху грошаў было. Вось. Итак, переходим непосредственно до моей компании. Итак, я буду переводить, как коли цікаво. Итак, это у меня family backpacks, то есть семейные заплечники. Enjoy your time outdoors. Як-то з асалодай выкарыстоўвай час па-за кватэры на улице. Итак, вы можете заўважыць, что я собрал $70. 70 долларов. Вось. З іх $20 были моих. И $50 моего сябры Васи. Вось, я ему казаў, што аддам, калі што. Вось, каб з розных айпішнікаў пашлі грошы, і сістэма падумала, а гэта так крутыя заплечнікі, і трэба нейкі топ вывесці, ці што. Вось. Спасылку я пакіну, вось. То есть я неяк распісаў, то есть што тут, як тут, нейкія фотачкі рабіў, усё па-ангельску рабіў. Так. Тут нейкія ёсць розныя планы. Зараз бы я рабіў, напэўна, ўсё гэта даражэй. То есть я хацеў сабраць невялікую суму
то есть $4816. Я гэта палічыў, што мне патрэбна вось столькі, каб начаць. Так, гэта, напэўна, $1000 одна машинка швейная добрая, 1002 закрэпачная машинка. Ну, напэўна, на машинкі бы хапіла. І на, можа, і на нейкую там фурнітуру. То есть, так, без рабочай сілы, без арэнды памяшкання. То есть, гэта просто, вот, каб дома начаць працаваць з купленымі машинамі. Вось, сам... Hi, our family enjoys idling out a day in the... Паглядзіце відос. Вось, то есть тут я продакшн рабіў сам, таму што я займаюся відэо, і гэта не цяжка для мяне было зрабіць. Мы з гэтымі заплечнікамі просто шмат дзе былі, і я здымаў сям'ю разам з гэтымі заплечнікамі, і атрымаўся, на мой погляд, вельмі цікавы ролик, то есть відэо без нейкай сильно маркетингавай чушы. Вось, і што я аддаваў на пераклад то, што гэта агучка, і самае дарагое было гэта агучка, то есть гэта native speaker, то есть хто ангельскім валодае добра, можа з Англіі, я не памятаю, наняў, і ён з добрай ангельскай мовы. Fresh air. And recently, we've started packing our stuff conveniently in our family cell. Цікава, што мы паглядзелі гэты ролик. Зараз у нас два хлопца. Ось, а тут только першы, і такі яшчэ маленькі, 7 гадоў. І так, чаму ж я не набраў грошыкі? То есть, на мой погляд, само апісанне і ролик, які павінен прадаваць, яны някепскія. То есть, і 4800 гэта невялікія грошы для гэтай платформы. Вось, але тут нюанс у тым, што каб зарабіць на вашу ідэю грошы, у вас патрэбен быць нейкі ці аддзел продажу, ці знаёмыя нейкія блогеры, ну, напрыклад, мільённікі. Прычым гэта платформа забугорная, то есть у вас патрэбны англамоўныя нейкія блогеры-мільённікі, якім вы, напрыклад, вышліце ваш тавар, папросіце, але, напэўна, гэта ўсё за грошы, ці шукайце такіх сяброў, у якіх ёсць YouTube і у якіх ёсць мільёны падпісантаў. Вось. Ці зрабіць патрэбна, я не ведаю, 50 штук этих самых, тое, што вы разашлеце вашым блогерам. Нават калі вы іх не ведаеце, вы можете спісацца і прапанаваць. То есть бескаштоўна вы высылаеце, і калі цікава, то яны робяць невялікі агляд. Калі не цікава, то как бы навошта высылаць. Але гэта тоже будзе каштаваць грошыкаў. Тады будзе нейкі буст, то есть людзі пра вас даведаюцца. Я зрабіў цікавы прадукт, але як яго рэкламаваць? То есть я нават нічога і не рабіў, я напісаў пары сябрам, пара сяброў напісалі яшчэ пары сябрам, ніхто не захацеў кідаць грошыкі. Напэўна, і сем'і не ўсіх былі. А гэта такая крыху сямейная штука, сямейная гісторыя. Да? То есть у вас у кожнага члена сям'і ёсць свой заплечнік у адзіным стылі. А зараз праблема, я не ведаю, можа зараз ёсць, што на самага маленькага ты заплечнік не купіш. То есть ці маленькі заплечнік, ці вялікі, а у адзіным стылі. То есть такога, я не бачу, можа дзе-небудзь ёсць такая штука, але ось не было. І ось, то есть гэта цікавы опыт. 7 гадоў таму назад я запусціў сваю краундфандинг
кампанію, грошкі не сабраў, але было цікава. Было цікава. А што бы вы запусцілі на краундфандинге? Ці пакіньце спасылку на вашу нейкую платформу ці ідэю. Палядзім. Всё? Калі было цікава, падабаечку. Сябра, ну, давай падабаечку. Я ж стараўся. Всё, да пабачэння. Пока.